За здароўем у дзіцячы лагер. Абноўлены космас адкрыў свае дзверы для дзятвы не толькі Шклоўскага района, але і іншых раёнаў вобласці. Пра тое, як змяніўся аздараўленчы лагер у вёсцы Уланова і якія новаўвядзенні чакаюць дзяцей у гэтым годзе, мы раскажам далей у сюжэце. Гульні на свежым паветры, мора весялосці, гармонія з прыродай і романтыка вячорак ля вогнішча. Гэта і многае іншае чакае дзетак, якія ў гэтым годзе наведаюць аздараўленчы лагер «Космос». За летний период планируется оздоровиться 320 детей. Дети у нас не только со Шкловского региона, также могилевские детки у нас, будут белыночские детки, круглые, и планируются мстиславские детки. Планируется приезд иностранцев на третью смену. Жители Италии должны приехать в количестве приблизительно 18-20 человек. Для комфортнага адпачынку дзяцей у лагеры ёсць усе ўмовы. Гарачая вода, сучасная мэбля, кондиционеры ў хатках і многае іншае. Проведен косметический ремонт полномасштабный, сделан ремонт душа, то есть все проблемы, которые возникали у детей в том году, они все устранены. Те вопросы, которые сейчас появляются у деток, сразу все устраняем. Дарэчы сказаць, у гэтым годзе лагер запоўнены цалкам і працаваць ён будзе ў 4 змены. На адкрыццё першай змены лагер наведалі намеснік старшыні Шклоўскага райвыканкама Сергей Артамонаў і начальнік аддзела па адукацыі Сергей Грыцкоў. Яны пажадалі дзецям выдатнага адпачынку, вясёлых канікул і каб дні, праведзеныя ў аздараўленчым лагеры «Космос», им запомнились надолго. Впечатление у меня отличное от лагеря. Я уже здесь пребываю второй раз. Прекрасная атмосфера, чистый воздух. Можно отдохнуть, познакомиться с новыми людьми и также расслабиться от города. Я приехал в лагерь уже 5-й раз. Здесь круто. И мне тут здесь хорошо, потому что каждый год я нахожу здесь себе новых друзей. Здесь очень красивая природа и хорошие воспитатели, и хорошо кормят. А Могилёўскі абласны тэатр лялек падрыхтаваў для дзетак цікавую казку аб салдаце.